Сёння ў праграме музыка ў кіно, кіно ў музыцы. Канцэрт памяці Джона Леннона. Зоркі выконваюць яго песні. Чэрвеньскія навінкі кіно на відэа. Увага! Зноў віктарына. Прызы нашым пераможцам. І нарэшце музычны дэсерт. Прывітанне. Вечер добры. Тых, хто праводзіць свой летні адпачынак ля экранаў тэлевізараў, запрашаем на 16-й выпуск праграмы «Відзьма не відзьма». На пачатак відэакліп, які лішні раз сведчыць аб неўміручым сімбіёзе кіно і музыкі. Арнольд Шварцэнеггер разам з Ангусам Янгам у песні групы AC/DC да фільма «Апошні герой экрана», сусветная прэм'ера якога адбылася 18 чэрвеня. Шмат нашых гледачоў у сваіх лістах задаюць пытанне: калі зноў будзе віктарына? Адкажу. Зараз. Страхавая фірма «Аралія» прапануе шмат прызоў, а мы зноў адчыняем нашу віктарыну. Хвілінку пазней вы даведаецеся пра пытанні, а зараз я трошкі раскажу пра прызы. Вось тут вы бачыце відэакасеты Philips і GVC. 8 пераможцаў, чыі паштоўкі з дакладнымі адказамі на пытанні віктарыны вызначацца з дапамогай латарэі, атрымаюць па 2 відэакасеты кожны. Адну такую, другую такую. А таксама страхавая фірма «Аралія» дае спецпрызы. За самы нечаканы адказ вось гэты міксер. За самы музычны адказ, а можа таму, хто напіша пра сваю любоў да музыкі, прыгожы камплект з амерыканскіх дыскаў розных выканаўцаў. За самы весёлы, гумарыстычны адказ фірма «Аралія» дае грашовы прыз 25 000 рублёў. Зараз вы ўбачыце урывак з вельмі славутай стужкі, а потым можаце пачынаць адказваць на вельмі простыя пытанні. Першае пытанне. Як называецца гэта стужка і чым яна прыкметна? Другое. Як імя яе рэжысёра? І трэцяе. Як імя акцёра, які выконвае галоўную ролю ў гэтай стужцы? Глядзім урывак. Быстрее. Коротышка. Чан-Чи Латуценда. Hello, Lady Wiggles from White. Держитесь, сейчас будем летать. Oh my God. О, Господи ты Боже. Oh my God. О, Господи ты Боже. О, Господи ты Боже. Is he nuts? Он что, психованный? Он не психованный. Crazy. Он сумасшедший. Молорам. Приготовься к встрече с Кали. В аду. Дасылайце лісты ці паштоўкі на адрас 220 807 Мінск, тэлебачанне,
Макаёнка 9, праграма «Відзьма не відзьма». Яшчэ раз нагадаю пытанне. Як называецца гэта стужка і чым яна прыкметна? Як імя яе рэжысёра і як імя акцёра, які выконвае галоўную ролю. А таксама нагадаю, што ўсе гэтыя прызы падрыхтавала вам, нашим тэлегледачам, аматарам відэа і кіно, страхавая фірма «Аралія», якая аказвае ўсе віды страхавых паслуг, страхаванне жыцця, маёмасці і нават камерцыйнай рызыкі. Чакаем вашых паштовак з дакладнымі адказамі. Апошні тэрмін адпраўкі 7 ліпеня. У снежні 1990 года споўнілася 10 гадоў з таго дня, як памёр Джон Леннон. З гэтай нагоды ў Нью-Йорку адбыўся канцэрт, у якім прынялі ўдзел многія зоркі міравой рок і поп-музыкі. Я запрашаю вас на маленькае падарожжа на гэты канцэрт. There's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us, only sky. Вось на сёння і ўсе навіны. Дзякуем усіх сяброў, якія дапамагалі нам у стварэнні гэтай праграмы. На заканчэнне прыемны музычны кліп, а на гэтым мы з вамі развітваемся. І да новых сустрэч у праграме «Відзьма не відзьма».